Сярод маны, сярод насмешкаў, знак нейкі тулячы грудзям. Ішоў прарок пясчанай сцежкай з навукай новаю к людзям. Праціўны вецер лез у вочы і плачам пеў, як дзіцянё. Звяр'ё зубамі грала ўночы, днём выла ў небе груганнё. А ён, не знаючы граніцаў, ішоў, хістаючись наўслонь. Агонь біў толькі з-пад зраніцаў вялікіх праўд святы агонь. Душа палала дзіўным жарам, бы зораў выснутая ніць, што свет магла б сваім пажарам абліць іх, сонцу васкрасіць. Ужо сваім аклічным словам прарок далёка быў вядом, народу шмат збудзіў гнем новым, даў славу братнюю братам. Аж так дасяг, як вечан хвалай зямлі забранай сумных хат, дзе царства цемры панавала, дзе сілу ўзяў над катам кат. Народ, змарнеўшы таго краю, свайго над імені не знаў, як непатрэбшчына якая гібеў на свеце і канаў. Галовы людзі пахіліўшы, зямлю капалі, як кратыў, утапіўшы у мёртвай ночнай цішы усе жаданні яснаты. Прарок пасол святла ў загону, людзей убачыўшы такім, маячыць стаў ім, як шалёны, прарочым голасам сваім. Паўстаньце, рабскія натуры, пакіньце свой адвечны сон, загаманеце віхрам бурай, каб аж надрогнуў ваш палон. Глядзеце прадзедавы косціў, зямлю калі за вас ляглі, а вы, як збяшчаныя госці, пракляццем сталі tej зямлі. Дзе вашы песні жыватворны, дзе у вас прарокі і дудары, што над пагібельнасцю чорнай віталі полымем зары? Забылі ўсё, згубілі долю, змяшалі славы цвет з гразёй і запрадаліся ў няволю, з душой і скурай шчэзлі ў ёй. Пора ў руки браць паходні, вставаць, ісці, ноч рассвятляць. Бо што не возьмеце сягоння, таго і заўтра вам не ўзяць. Назло крывавым перашкодам скідайце ёрмы, клічце сход і дайце знаць другім народам, які вы сильнейшы народ. За мной, за мной, забраны людзі! Я добрай доляй послан к вам и знаю, что было, что будзе. І вас у крыўды не аддам, так гаварыў і з рабства клікаў людзей на волю той прарок, ждучы з трывогаю вялікай. А тых адказу не ўнарок, а людзі, глянуўшы на сонца, адказ казалі грамадой: паколькі ж нам дасі чырвонцаў, калі мы пойдзем за табой?